Што рабіць, калі ты вырасла, а муж не? Сёння не падзялюся ўласнай гісторыяй, бо мне да майго мужа яшчэ расці і расці, але тэма актуальная. Толькі ў маім асяроддзі зараз некалькі такіх пар. І развіваецца сцэнар па-рознаму, ад негатыўнай абстаноўкі ў сям'і да разладу і разыходу. Мне вельмі сумна ад такіх навін, хочацца плакаць і чым-небудзь дапамагчы. Але што я магу? Магу даследаваць гэту тэму ў Бібліі і перадаць вам адтуль інструкцыі. Так і зробім. Запрашаю ў жанчыны надзеі. Жанчыны надзеі. Вітаю, дарагія дзяўчаткі! Я, Тацяна Немчанінава, перадаю вам сваё восеньскае прывітанне. Як ты, моя хорошая? Ці ўсё ў цябе ў парадку? Прашу, не маўчы. Калі нешта непакоіць, абавязкова напішы мне. Я пастараюся зразумець і падтрымаць цябе. Ужо адно агучванне праблемы вядзе да яе вырашэння, а замоўчванне толькі пагаршае сітуацыю. Так і ў сямейных стасунках не бывае пар без крызісаў, непаразумення. Адзінае, чым мы можам сабе дапамагчы, гэта размовы. Размовы з мужам, размовы з Богам і з жанчынамі надзеі. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына. Прадмова да Бібліі. Лекі для цела. Ёсць людзі, якія не любяць перамены. Нехта баіцца новага, нехта цяжка перажывае адаптацыю, так што і не хоча ўвязвацца. Нехта ненавідзіць прымаць рашэнні і кожны дзень жыве ў звыклай парадыгме. Падтрымліваецца распарадку, робіць толькі тое, што робіць заўсёды. Усё прадказальна, і чалавек пачуваецца камфортна. Гэта добры бок медаля, камфортнасць. Можна заўсёды піць адзін і той жа гатунак кавы, які табе падабаецца, і не замарочвацца на пошукі. А непрыемнасць аднастайнасці ў тым, што ты можаш прапусціць класныя магчымасці. Трэба час ад часу думаць пра тое, што ты робіш на аўтамаце. Якую восень запар ты носіш гэта паліто? Магчыма, яно састарэла фізічна і маральна, і пара замяніць на новае. Колькі гадоў ты сееш моркву на адной градцы? Для добрага ўраджаю трэба змяняць месцы і расліны. Гэта натуральныя змены, якія просяцца самі. Ці, напрыклад, чаму мы вучым 15гадовых дзяцей? Як размаўляем з імі? Відавочна, не так жа, як размаўлялі з імі, калі ім было па 3 гады. Мы мяняемся ў залежнасці ад абставінаў. Такім чынам, вам могуць не падабацца змены, але вам трэба часам пра іх думаць. Калі вы не змяняецеся, вы не можаце удасканаліцца. Чалавек можа лічыць сябе дасканалым, быць цалкам задаволеным сабой і не хацець нічога змяняць. Магчыма, у такой сітуацыі яму варта паглядзець на сябе збоку. Раз на год спыняцца і думаць пра свае мэты. Ці дасягнуў тых, што ставіў, ці ёсць новыя памкненні, што для гэтага трэба зрабіць. І тады ўжо вырашыць, ці трэба яму прымаць нейкія новыя рашэнні. У вас, людзей, часам усё павінна стаць вельмі дрэнна, перш чым вы захочаце нешта змяніць. Так. Спачатку яна прасіла яго выходзіць разам на спатканні, выдзяляць час сам-насам, потым хаця б рабіць хатнія справы разам, але нічога не змянялася, ён працягваў праводзіць дні за сваім кампутарам. Урэшце рэшт яна вырашыла, што больш не можа жыць з чужым чалавекам побач. І тут ён раптам захацеў змяніцца. Але было ўжо позна, яна паставіла кропку. Нам трэба слухаць адзін аднаго і абмяркоўваць рэчы, перш чым здарыцца крызіс. Вам было б вельмі карысна рэгулярна выдзяляць час на абмеркаванне з партнёрам, што адбываецца ў вашым жыцці. Сапраўды, нам варта знаходзіць час, каб даведацца больш інфармацыі. Гэта стымулюе да абнаўленняў, і нам варта быць адкрытымі для змен. Яны абавязковая частка кожнага жыцця і прыходзяць нават у прымусовым парадку. Таму лепш не чакаць, пакуль крызіс прымусіць вас змяніцца.
Я ведаю важны сакрэт для пар, дзе ў мужа і жонкі розныя інтарэсы і розныя ўзроўні. Абавязкова шукайце агульныя захапленні. Няхай кожны напіша спіс спраў, якія б вы маглі рабіць разам. І шукайце, што з іх падыходзіць вам абодвум. Слушная парада. Няважна, наколькі мы розныя. Больш за тое, гэта добра быць рознымі і дапаўняць адно аднаго, але важна знайсці тое, што нас аб'ядноўвае. Важна само імкненне шукаць агульныя інтарэсы. Вы знойдзеце іх, паверце, трэба толькі захацець. Мы высветлілі, што змены насамрэч патрэбны кожнаму чалавеку. І за жаданнем закансервавацца нешта стаіць, магчыма, страхі, але без развіцця мы выпадаем з жыццёвага кантэксту. Паглядзіце, як цяжка сталаму пакаленню засвойваць тэхналогіі, без якіх яны жылі большую частку свайго жыцця. І некаторыя прадстаўнікі гэтага пакалення выбіраюць не ісці ў нагу з часам і свядома выпадаюць з актуальнай павесткі дня. Прорва паміж унукамі і дзедамі толькі расце. А іншыя бабулі і дзядулі перамагаюць страх новага, вучацца, засвойваюць сучасную тэхніку, і ім ёсць пра што размаўляць з маладымі. Не толькі пра гаджеты, у іх ёсць кантакт. Так і ў пары. Вывучаем інтарэсы адзін аднога, збліжаемся. Ігнаруем ці крытыкуем цікаўнасць сужонка, аддаляемся. Пасля музычнай паўзы мы пашукаем у Бібліі сітуацыі, калі адзін з партнёраў развіваецца, а іншы не хоча. Тяжар проблем ісці мне не дае. Тады спынюся ў цішыні, чакаю, пакуль мой Бог ты прыйдзеш да мяне. Падымеш ты вышэй, чым быць магу. Няма жыцця без голаду і прагі, і мітусня змяняе сэрца стук. А прыйдзеш ты, спатоліш маю смагу. Здаецца мне, што ў вечнасць зазірну. Падымеш ты, адолею ўсе горы. Падымеш ты, праз штормы я прайду. Маю моц, калі мне сілы доліш. Падымеш ты, вышэй, чым быць магу.
мечты вышэй, чым быць магу. Падымеш ты вышэй, чым быць магу. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына, прадмова да Бібліі. Лекі для душы. Дарагія дзяўчаткі, сёння мы разбіраем сітуацыю, калі жонка перарасла мужа. Эрудыцыяй, актыўнасцю, духоўна ці неяк яшчэ яна вучыцца новаму, працуе над сваім характарам, цікавіцца нечым, шукае захапленні, а яму нічога не патрэбна, яго задавальняе так, як ёсць. Гэта цяжкае выпрабаванне для вас абодвух, але не прычына разыходзіцца. Дарагая дзяўчынка, я папрашу цябе набрацца цярплівасці. Ты справішся, калі захочаш. Магчыма, спатрэбіцца шмат часу, таму я і прашу цярпення. Біблія кажа, што не муж ад жонкі, але жонка ад мужа. Яго Бог стварыў першым, ён лідар і святар сям'і, але ў Божым слове мы знаходзім і гісторыі мудрых жонак, якія ўратавалі ці маглі ўратаваць сваіх мужоў. У першай кнізе Самуэля, 25 раздзеле, чытаем пра Абігаіль. Сказана, што яна была разумная і прыгожая. Муж ейны Наваль быў вельмі багаты, але чалавек жорсткі і злачынны. Калі Давід, будучы яшчэ уцекачом, памазанцам Божым, але пакуль што не царом, даслаў да Наваля слугаў сваіх прасіць есці, той адмовіў. Прытым, што яны не былі чужынцамі. Табар Давіда доўгі час быў абарончым мурам для пастухоў і вялізнага статка Наваля. Тады Давід раззлаваўся, узяў 400 ўзброеных чалавек і пайшоў на Наваля, каб знішчыць яго і яго паплечнікаў мужчынскага полу. Нехта са слугаў паведаміў жонцы Наваля, што адбываецца. Мудрая Абігаіль нічога не сказала мужу, а пачала паспешліва дзейнічаць. Яна сабрала шмат добрай ежы і віна, паклала на аслоў і вырушыла ў дарогу. Сустрэла Давіда, злезла з асла і пакланілася да зямлі. Яна ўзяла віну на сябе, кажучы, што ад Наваля няма чаго чакаць. А яна не заўважыла людзей, якіх дасылаў Давід з просьбай, а цяпер просіць прыняць прынашэнне. І самая галоўная мудрасць вось у гэтых словах Абігаіль. І калі зробіць Господ гаспадару майму ўсё добрае, што абяцаў, і паставіць цябе правадыром Ізраіля, няхай не будзе сэрцу гаспадара майго з грызотай і непакоем, што ты праліў кроў нявінную і не захаваў сябе ад помсты. Давід супакоіўся, прыняў ежу і пітво з рук ейных і падзякаваў за розум і мудрасць, што стрымала яго ад помсты і праліцця крыві. Назаўтра Абігаіль распавяла мужу пра ўсё, што здарылася. Яго, відаць, хапіў удар. Сказана, і замерла сэрца ягонае ўнутры ягоным, і ён зрабіўся як камень, а праз 10 дзён памёр. Давід жа так захапіўся мудрасцю Абігаіль, што адправіў пасланцоў, каб узяць яе сабе за жонку. Быць жанчынай – дар Божы. Абігаіль не пашчасціла з мужам, але яна не лаяла Наваля, не абражала, абараніла яго, знайшла мудры спосаб і падыход. А далей Господ сам разабраўся са злом. Як сказаў Давід пасля раптоўнай смерці Наваля, дабраслаўлёны Господ, які рассудзіў справу знявагі маёй з боку Наваля і захаваў слугу свайго ад зла, а злачыннасць Наваля звярнуў Господ на галаву ягоную. Вельмі складана не ціснуць на мужа, не піліць яго, калі бачыш, што засядзеўся на месцы, не штурхаць яго да развіцця, а мудра чакаць Божага дзеяння, маліцца за мужа. Галоўнае, не ідзі ў гэты чэлендж адна. У біблійнай кнізе Эклезіяста ёсць такія словы. І калі хто зможа перамагчы аднаго, дык двое супрацьстануць яму. І вяроўка патройная не хутка парвецца. Патройная вяроўка – гэта ты, дарагая моя дзяўчынка, твой муж і Бог.
Запытвай у Господа, што табе рабіць. Так лёгка пайсці за сваімі ўласнымі жаданнямі і забыць, што Бог хоча даць нам сваю мудрасць, таму што Ён ведае, што для нас лепш. Пытайся, што палепшыць вашы адносіны. Мы нядаўна чыталі гэты ўрывак з паслання апостала Якуба. Давайце ўзгадаем. Калі ж у каго з вас не хапае мудрасці, няхай просіць у Бога, які дае ўсім шчыра і недакараючы, і будзе яму дадзена. Ёсць яшчэ адна мудрая жонка ў Евангеліі ад Мацвея. Калі Пілат судзіў Ісуса, жонка пракуратара паслала да яго са словамі: «Няма чаго рабіць табе і праведніку гэтаму, бо я шмат пацярпела сёння ў васне дзеля яго». Гэта сведчыць, па-першае, што яна перажывала за гэтую справу. Настолькі, што не пабаялася ўмешвацца ў суд і раіць мужчыну. Гэта сур'ёзная дзёрзкасць на тыя часы. Ну і мала што магло прысніцца ўразлівай жанчыне. Яна не лічыць гэта сваёй надуманасцю. Яна просіць мужа не караць праведніка. Яна верыць, што Ісус Месія. Але, як мы ведаем, пракуратар не паслухаўся ні сваёй жонкі, ні свайго сэрца і адправіў бязвіннага сына Божага на смерць. Лічу, што гэта упамінанне ў Евангеліі сведчыць нам пра тое, што прыслухоўвацца да жонкі някепска. Праз яе таксама можа прамаўляць Бог. Дзеля справядлівасці і раўнавагі прыгадаю і дзве біблійныя гісторыі з адваротным эфектам, калі жонку лепш не слухацца. Змей прыйшоў да Евы ў эдэмскім садзе і сказаў, што цэнтральнае дрэва, з якога Бог забараніў есці плады, насамрэч можа зрабіць чалавека роўным Богу. Калі з'ясцё з яго, станецеся як Бог тымі, хто спазнае дабро і зло. Ева паверыла і прапанавала мужу пакаштаваць плод. Тут яе віна безумоўна, але Адам згадзіўся добраахвотна. Ён не спыніў жонку, а сам пайшоў з ёй на злачынства. Дарэчы, загад не есці з дрэва спазнання дабра і зла Бог даў менавіта Адаму. Ён казаў гэта да таго, як стварыў Еву. Так што адказнасць мужчыны ў сям'і куды цяжэйшая і важнейшая за нашу жаноцкую. Яму дадзена кіраваць і разрульваць, а наша задача не ўцягваць мужа ў кепскія прыгоды. Для гэтага і просім Божай мудрасці. А яна ёсць у кнізе прыповесцяў. Там цар Саламон запісаў шматлікія жыццёвыя мудрасці, прадыктаваныя Духам Святым. Гэта як інструкцыі для жыцця. Як быць жонкай, маці, дачкой, хатняй гаспадыняй, сяброўкай, суседкай. Інструкцыі дадзеныя табе Богам. Чытай кнігу прыповесцяў, там знойдзеш парады для жыцця ў сем'ях, выбар сяброў, выхаванне дзяцей, выдаткі і зараблянне грошай, пра ежу, плёткі, працу, сон, пра ўсё, што заўгодна. Яшчэ пра неразумную жонку чытаем у кнізе Йова, раздзел 2. Калі на галоўнага героя абрынуліся ўсе няшчасці свету і ўрэшце рэшт ён сам захварэў на праказу, гніў жыўцом, ягоная жонка сказала: «І ты дасюль трываеш у нявіннасці сваёй, пракляні Бога і памірай». Тут не трэба шмат разважаць, каб зразумець, што падтрымка з яе ніякая. Чалавек у такім стане патрабуе спачування і добрага слова. Жонка ж замест гэтага папракае яго: «Ты ўсё яшчэ трываеш?» і раіць злое: «Пракляні Бога і памірай, хопіць цярпець». Таму Ёў і адказаў ёй: «Сказала ты, як адна з неразумных жанчынаў. Калі прыймаем усякае дабро з рук Божых, чаму не маем прымаць і зла?» Мудрасць мужчыны ў тым, каб распазнаць разумную і неразумную жонку. Да першай прыслухоўвацца, а другую папраўляць. Калі мы гаворым пра жонку, якая пераўзышла мужа ў развіцці, адукаванасці, мудрасці на нейкім этапе, то яна якраз не стане ўзвышацца. Зневажаць і прыніжаць мужа, патрабаваць ад яго тое, што хочацца табе, прызнак няспеласці. Я чула пра адну веруючую сястру, у якой муж мае гульнявую залежнасць. Ён увесь час праводзіць за кампутарам без усялякай карысці, а яна ставіцца да яго з павагай, як да главы сям'і і прывучае дзяцей шанаваць тату. Жонка не выходзіць са сваёй ролі, дадзенай ёй Богам.
так і муж хутчэй стане адпавядаць сваёй ролі. Будзь прыкладам праведнасці і цярплівасці, прыкладам паважлівых адносінаў і талерантнасці. Дазволь мужу прайсці яго памылкі і атрымаць урокі. Ты ж хацела, каб ён вырас. Растуць на вопыце, няхай пражывае яго. Не прымаць рашэння – гэта таксама рашэнне. Калі ён не хоча нешта вырашаць і будзе адкладаць, усё можа здарыцца не так, як ён бы хацеў, і навучыць яго адказнасці. Напрыклад, калі ён не можа вырашыць, куды паехаць на адпачынак, можа стаць ужо позна і давядзецца застацца дома. Калі муж баіцца рэзкіх і сур'ёзных пераменаў, пакажы на сваім прыкладзе, што змены не здараюцца ў адно імгненне, што маленькія крокі да вялікай мэты не выводзяць з зоны камфорту. Яны незаўважна ўпісваюцца ў штодзённую руціну. Напрыклад, ты магла б рабіць некалькі простых практыкаванняў дома штодня замест паходу ў спортзал. А праз нейкі час паказаць яму вынікі. Бачыш, якімі падцягнутымі сталі мае рукі. Гэта ўсяго 15 хвілін з нашымі гантэлямі. Мне не давялося перакройваць свой расклад і рабіць сур'ёзныя высілкі. Змены прыходзяць не рэзка. На гэта патрэбна шмат часу. Такое тлумачэнне мусіць супакоіць твайго мужа. Да і цябе таксама, дарагая дзяўчынка. Калі ты будзеш падтрымліваць яго, не прымушаць да новых ведаў і досведу, а быць побач добрым прыкладам, аднойчы ён захоча перамяніцца. Майго будучага мужа пры знаёмстве ўразіла беларуская мова. Яму вельмі падабалася слухаць яе з маіх вуснаў, але сам ён размаўляў па-руску. Не паверыце, яшчэ гадоў 10 пасля шлюбу. Мова мая каштоўнасць, і мне важна перадаць яе дзецям. У дзвюхмоўнай сям'і гэта рабіць складаней. Нашы старэйшыя дзеці прамовілі свае першыя словы па-беларуску, а потым у нейкі момант перайшлі на рускую. Я не ціснула на іх тату, ён размаўляў так, як яму было зручна. І праз 10 сумесных гадоў ён сам прыйшоў да беларускай мовы, сам выбраў. Гэта куды больш трывала, чым навязаныя каштоўнасці іншых. Ён доўга спеў, але паспеў. І да яго мова прыйшла ў свой патрэбны час. Мне давялося пачакаць, але, магчыма, менавіта чаканне дало добрыя плады. Памятайце казку пра царэўну жабку. Не дачакаўся Іванка, як яна прасіла, спаліў жабіну скуру, каб жонка назаўжды засталася прыгажуняй і больш не пераўтваралася ў зялёную пачвару. Але парадокс, менавіта яго паспешлівасць назаўсёды закавала яе ў заклятую жабіну скуру. Таму, даражэнькія, усяму свой час, і цярпліва дачакацца яго – гэта мудрае рашэнне. Перадача для тых, хто створаны натхняць і свяціць. Не губляць надзеі і дарыць яе іншым. Кніга прыповесцяў вучыць нас, як гаварыць і дзейнічаць з праведнасцю Бога. У прыповесцях 23:19 гаворыцца: «Слухай і будзь мудрым, і скіроўвай сэрца тваё на шлях просты». Ці гатовыя вы слухаць мудрасць Бога ў яго кнізе настаўленняў і працягваць ісці яго шляхам? Давайте за гэта памолімся. Дарагі Бог, аддаю ў твае рукі нашы сямейныя стасункі. Прашу цябе, дай мудрасці кожнай дзяўчынцы, якая зараз з намі. Дапамажы нам не вывышацца над нашымі мужамі і не зневажаць іх, нават калі ў іх застойны перыяд. Няхай твая задума правільнай сям'і здзяйсняецца. Господі, ты стварыў дасканалы саюз мужчыны і яго жонкі, але грэх сапсаваў яго. І цяперашнія погляды свету ўсё больш прапагандуюць эмансіпацыю, фемінізм. Мы бачым, што гэта разбурае сем'і, што гэта не на карысць саюзу, што такія погляды руйнуюць тваю задуму, Божа, пра ідэальную пару. Мы самі сваімі рукамі і думкамі аддаляем ад сябе яе вобраз. Але ты не дай, Господі, захапіцца гэтымі плынямі, не дай падхапіць няправільныя ўяўленні. Дай нам, Божа, тваім дочкам быць паслухмянымі сваім мужам, паважаць іх і нават у нечым апярэджваючы быць цярплівымі да мужоў. Просім Цябе за раскрыццё іх патэнцыялу. Дапамажы, калі ласка, Господі, нашым мужчынам імкнуцца стаць лепшымі, развівацца духоўна, разумова і фізічна. Дай ім жаданне рухацца наперад
і праяўляць сапраўднае лідарства, як ты задумаў. Няхай спраўдзіцца твая дасканалая воля. У імя Ісуса Хрыста. Амен. Скарбонка. Дарагая дзяўчынка, сёння мы размаўлялі пра тое, калі муж не хоча развівацца, а жонка перарастае яго ўзровень. І галоўнае, што мы павінны рабіць у такой сітуацыі, маліцца. І маліцца не толькі за мужа, за яго прагрэс, але і за сябе, за мудрасць, правільныя паводзіны і сваё сэрца. У нас ёсць выпуск пра шкоду ганарлівасці. Калі ты яшчэ не слухала, то паслухай. Важна ў такіх абставінах не запусціць яе ў сябе. Таму прасі Господа ачысціць цябе ад кепскіх думак, не даць вывышацца і прыніжаць іншых. Мне думаецца, што сённяшні верш ад паэта Ладзаро, якога я ўжо неяк цытавала тут, паспрыяе слушным думкам і накіруе нас куды патрэбна. О, дзякую, Божа! Ялей твой і льецца нямерай. Ты жывеш залевай, што шэпча збалелай душы, любоў пераможа ўсё. Спадзяюся і веру. У моры любові растануць зямныя глыжы. О, дзякую, Божа! Ты лекуеш сэрца, як сонца, якое праменнем праз хмары сыходзіць у свет. І міласць, і радасць, і ласку струменіць бясконца, каб кожны сасмяглы аблашчаны быў і сагрэт. О, дзякую, Божа! Я веру, пакаяння хвалі прабудзяць зямлю ад забыўнасці, цяжкага сну. І тыя, хто ўчора Хрыста на крыжы прыбівалі, сягоння ў рыданнях сваю спавядаюць віну. О, дзякую, Божа! Прымі і мой плач як падзяку за тое, што смецце з душы дапамог мне змясці. І думкі, і словы мае, і ўчынак усякі па міласці Божай агменем сваім асвяці. Скарбонка. Дарагая дзяўчынка, ці хочаш ты падзяліцца чым-небудзь з намі? Пішы свой водгук на праграму, распавядзі сваю гісторыю у тэлеграм-канале «Жанчыны надзеі» ці па адрасе Транссусветнае радыё, праграма «Жанчыны надзеі», паштовая скрыня 45, індекс 224 020, горад Брэст 20. Я, Тацяна Немчанінава, буду радая пачуць цябе і памаліцца за цябе. Да пабачэння, мая сяброўка. Няхай Бог дае табе мудрасць.